Вітаю, даражэнькія, з Ломжы. Ломжа гэта не толькі піва, але таксама і горад у падляшскім ваяводстве. Зараз пра яго раскажу. Ломжа невялікі, але вельмі атмасферны горад на паўночным усходзе Польшчы. Яго гісторыя пачынаецца яшчэ ў сярэднявеччы. Упершыню горад згадваецца ў 15 стагоддзі, калі ён стаў важным гандлёвым і адміністрацыйным цэнтрам рэгіёна. Дзякуючы выгаднаму размяшчэнню на гандлёвых шляхах, Ломжа хутка развівалася. А ў 16 стагоддзі горад перажывае сапраўдны росквіт. Тут з'яўляюцца касцёлы, кляштары, школы, развіваецца рамяство і гандаль. Аднак з часам войны і палітычныя змены запаволілі развіццё, але не знішчылі дух гэтага месца. Сэрцам горада з'яўляецца стары рынак, утульная плошча з кафэ і гістарычнымі будынкамі. Тут праводзяцца фестывалі, канцэрты і культурныя мерапрыемствы. Асабліва папулярныя летнія імпрэзы, калі горад напаўняецца музыкай і жыццём. Асобную старонку ў гісторыі Ломжы займае яўрэйская супольнасць. На жаль, да цяперашняга часу захаваліся толькі могілкі, але гэта памяць пра людзей, якія былі неад'емнай часткай горада. Сёння Ломжа гэта горад, дзе старадаўняя архітэктура гарманічна спалучаецца з сучаснасцю. Вылучаецца таксама і будынкі часоў расійскай імперыі, калі Ломжа была цэнтрам цэлай губерніі. Калі будзеце ў Ломжы, то варта наведаць шмат якія архітэктурныя цікавосткі, а таксама музеі, якіх у горадзе некалькі, дзе можна даведацца больш пра гісторыю і культуру рэгіёна. Ломжа гэта месца, дзе можна запаволіцца, адчуць спакой і адкрыць для сябе сапраўдную Польшчу без натоўпаў турыстаў. Гэта горад, якім пераплятаюцца розныя культуры і гісторыі і лёсы. І менавіта гэта робіць яго асаблівым. Калі вы шукаеце горад з душой, гісторыяй і прыгожай прыродай, Ломжа абавязкова павінна быць у вашым спісе падарожжаў. Ну што, спадабалася? Не забудьте поставить подобайку и подписаться на мой канал.